дорожна-транспартным здаэнні на чыгуначным пераездзе ў баброзку загінуў мужчына. ДТЗ адбылося раніцай. Як паведамілі у дзяжчаттай інспекцыі аўтамабіль Ауaudi выехаў на чыгуначны пераезд, калі там ужо рухаўся цягнік. Інша марка ўрэзалася ў бок лакаматыва, машыніст пачуў моцныдар і пачаў экстранатормоззіць. 25цігадовы кіроўца аўтамабіля загінуў на месцы яго цела, салона даставалі выратавальнікі.